Летась 107 громадских активистов подпали под административный переслед и отбыли покарание в изоляторах часового утримания. Только за час проведения чемпионату света по хоккею яны провели за кратами агулом амаль 600 дзён. Что робить и як себе поводить, коли вы трапили на сутки? Сегодня у рубрицы «Ведай свои правы». Ці мусять пра затрыманне паведаміць родным? Калі чалавека прывозяць в ізалятар, адзін з подпісаў, які ён ставіць, за тое, што яго не трэба паведамляць яго родным. Калі чалавеку ўсё ж трэба паведамляць, што ён знаходзіцца там у ізалятары, тады супрацоўнікі дзяжурнай часткі павінны ўзяць тэлефон родных і патэлефанаваць і сказаць, дзе чалавек знаходзіцца, на які тэрмін. Якія павінны быць умовы ў ізалятары? Конечно, это повинны быть индивидуальные нары, обовязково с белизной, и зрозумело, что на один ложек повинен быть один человек. До того же помешкание повинно быть там добрым санитарным стане, то есть там не повинно быть ни пузыков, ни там мошек неких. Кто мае право приносить передачи? Могут родные, близкие родные, могут передавать передачи, а коли это не близкие родные, то только с дозвола керовника центра там, административного правопорушения, альбо на изолятор часового утримания. Як атрымаць дазвол на перадачу? Чалавек, калі патрапляе в ізалятар, ён піша заяву на імя кіраўніка месца адбыцця пакарання з такім тэкстам, што я такі-то прашу дазволіць перадаваць мне перадачкі такому-то чалавеку, у сувязі з тым, што ў мяне няма тут блізкіх родных, напрыклад, альбо яны не могуць перадаваць, ставіцца дата і подпіс, і гэта перадаецца там начальніку, і на практыцы яны звычайна дазваляюць. Якую ежу можна перадаваць арыштаваным? Можна перадаваць зараз ежу, але якая не псуецца, да, то бок гэта там, напрыклад, печыва, альбо нешта капчонае, там сыр, кабуса, што капчонае не псуецца, нельга малочнае перадаваць, і сырую садавіну, гародніну таксама звычайна не прымаюць, толькі там, напрыклад, у выглядзе сухафруктаў, там альбо вось ўжо там арэхі нейкія в такім выглядзе. Таксама можна перадаваць піць, але толькі в празрыстай пластыкавай тары. Якім чынам у ізалятары забяспечваюць медычную дапамогу? В прынцыпе працуе фельчар, якая абавязана даглядзець. Таксама па вот дазволу фельчара можна перадаваць нейкі лекі, але на жаль толькі вот калі прыносіць даведку, калі асобна выклікаюць фельчара, калі яна кажа, што вось пры гэтае захворванне насамрэч гэтыя лекі можна, толькі в такой працэдуры можна перадаць лекі. Ну і калі чалавека там нейкія вялікія скаргі на здароўе, то безумоўна персанал абавязана выклікаць хуткую дапамогу. Ці маюць арыштаваныя права на прагулянкі? Па заканадаўстве ёсць абавязак выводзіць на прагулкі не радзей, чым раз на суткі. Там могуць абмежаваць, напрыклад, калі вельмі кепскае надвор'е, але гэта абгрунтаваць, і там працягласць прагулкі павінна быць не менш за 15 хвілін, навогуле там да гадзіны. Ці дазволеныя сустрэчы з адвакатам? Адвакат можа прыехаць толькі в працоўны час, будні дні, і з дазвола кіраўніка патрапіць в пакой для спатканняў і там паразмаўляць, безумоўна, это павінна быць канфідэнцыйна са сваім кліентам, і звычайна перашкоды для патраплення адваката в ізалятар няма. Якім чынам дазваляюць камунікаваць з роднымі? Любые спатканні не могуць быць дазволены, пока не забаронены. Адзіная камунікацыя, якая можа па законодавству адбывацца, гэта шляхам корэспандэнцыі. Тобто на вольна абсалютна дазволена дасылаць лісты і таксама адказваць на лісты. Што рабіць, калі правы пакаранага арыштам парушаюць? Таксама можна папрасіцца на прыём да старшыні, да начальніка ізалятара. Можна напісаць на яго маль пісьмовую скаргу, што вось персанал, напрыклад, не ўводіць на прагулкі. І вельмі часта на гэтай стадыі шмат праблем ўжо вырашаецца. Як дзейнічаць, калі адміністрацыя не рэагуе на скаргі? Там ёсць сэнс пісаць скаргі, напрыклад, ўжо ў пракуратуру пры вызваленні, да, таму што можна перадаваць любыя скаргі праз адміністрацыю, і больш за тое, яны дастаткова часта могуць нават даслаць, насамрэч на выйдзе, але тэрмін разгляду гэтай скаргі, ён мінімум 15 дзён, і зразумела, што чалавек часта ўжо вызваляецца. Спадзяемся, што гэтыя парады вам не спатрэбяцца, але ў сённяшніх умовах трэба быць падрыхтаваным да ўсяго.